Гаспадар Ушэй, наше з вами папярэдняе інтэрв'ю адбылося, баюся нават вымавіць гэты лік, 26 гадоў таму. І гэта было маё першае інтэрв'ю ў жыцці. Вы сталі тым чалавекам, які, калі казаць па-шекспіраўску, спусціў мой карабель на плынь лёсу. Як, на ваш погляд, за гэты час змяніўся Паўночна-Атлантычны альянс? Ці стаў ён слабейшым, мацнейшым, больш кансалідаваным? Перш за ўсё, вельмі прыемна зноў вас бачыць і вельмі прыемна бачыць, што вы ўсё яшчэ паспяхова працуеце ў журналістыцы. Дык вось, тое інтэрв'ю 25 гадоў таму, што дало пачатак вашай кар'еры, не скончыла яе пры гэтым. І мне вельмі прыемна пра гэта даведацца. Дык вельмі рады зноў вас бачыць. 25 гадоў таму, вядома, халодная вайна ўжо скончылася. НАТО шукала новую ролю, новую місію. Мы тады размаўлялі пра інтэрвенцыі ў Босніі і Косава, у былой Югаславіі, калі НАТО выходзіла за межы сваёй тэрыторыі, як рука Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў для аднаўлення разбураных вайною грамадстваў. Сёння, вядома, ўсё вельмі адрозніваецца. Гэта выглядае значна больш падобным да халоднай вайны, дзе непрыяцелем ізноў ёсць Расія. Не Савецкі Саюз, а дзяржава-пераемніца – Расія. Гэта зноў калектыўная абарона, гэта зноў абарона тэрыторыі НАТО. І вы ўжо не чуеце так шмат пра інтэрвенцыі ў такія месцы, як Афганістан, або Ірак, або Боснія, або Косава, як мы чулі тады. Але з іншага боку можна сцвярджаць, што НАТО сёння значна мацнейшае, чым 25 гадоў таму. Калектыўная абарона цяпер у значна большай ступені ёсць прынцыпам аб'яднання, салідарнасці. 25 жа гадоў таму, як вы ведаеце, памятаеце, адныя саюзнікі былі вельмі залучаныя ў гуманітарныя інтэрвенцыі, іншыя менш, але цяпер усе адданыя калектыўнай абароне. Па-другое, вядома, альянс цяпер аддае значна больш на абарону, нават і 5% ў ВУП. І па-трэцяе, вы, вядома, бачыце пашырэнне НАТО. Такія краіны, як Швецыя і Фінляндыя, сталі цяпер саюзнікамі. 25 гадоў таму яны былі яшчэ выразна нейтральнымі, і цяперашнюю залучанасць немагчыма было ўявіць. Так што гэта іншы кантэкст, гэта больш падобна да першапачатковай мэты НАТО, але прынамсі з вайсковага гледзяшча гэта мацнейшы альянс, чым той, што мы мелі 25 гадоў таму. Застаёмся крыху яшчэ ў 1999 годзе, калі вы былі спікерам НАТО. Войскі альянсу наносілі ўдары па вайсковых аб'ектах у Югаславіі, спрабуючы спыніць этнічныя чысткі ў Косаве, арганізаваныя Слабаданам Мілошавічам. Альянс тады дзеяў, а не толькі гаварыў. Цяпер, калі справа тычыцца Украіны, мы чуем шмат дэкларацыяў. Так, ідзе дапамога, але НАТО ў вайсковым сэнсе не ўмешваецца. На вашу думку, ці ёсць такі падыход правільным? Ці надыдзе ўсё ж такі момант, калі Захад акажа ўкраіне сапраўднае маштабнае вайсковае падтрыманне? Well, I think we have to, first of all, be honest with ourselves and be realistic. I mean, Я думаю, нам трэба перш за ўсё быць шчырымі з самімі сабою, быць рэалістамі. Я маю на ўвазе Югаславія Мілошавіча. Гэта не Расія Пуціна ў сэнсе вайсковай моцы і здольнасці весці буйныя войны. Югаславія не была ядравай дзяржавай. Расія ёсць. Рызыкі для НАТО весці вайну з Расіяй у сэнсе ўзроўню вайны, маштабу разбурэння ў колькасці людзей, якія могуць быць забітыя, значна вышэйшыя, чым рызык, звязаныя з інтэрвенцыяй супраць Мілошавіча 25 гадоў таму. НАТО магло спыніць агрэсію Мілошавіча ў Косаве з вельмі нізкім узроўнем вайсковых высілкаў. Кароткая паветраная кампанія, што трывала 78 дзён, вельмі нізкі ўзровень стратаў з абодвух бакоў. Хоць, вядома, з боку Косава былі страты, мы гэта прызнаём, але яны былі вельмі нізкімі ў маштабе таго, што вы бачыце ва ўкраіне сёння. Мы не гаварылі пра мільён ахвяраў, як цяпер, пасля 3 гадоў вайны ва ўкраіне. І таму НАТО змагло дасягнуць сваёй мэты – вываду югаслаўскіх войскаў з Косава. Як я ўжо казаў, адносна нізкі ўзровень высілкаў. Мы мусім прызнаць, што ў выпадку з Украіны рызыкі значна большыя. Калі НАТО ўмяшаецца вайскова ва ўкраіне, існуе высокая верагоднасць поўнамаштабнай вайны з Расіяй, якая можа прывесці да ядравага абмену. Таму НАТО мусіць прыняць іншы падыход, які, вядома, палягае на тым, каб узброіць Украіну, каб яна магла выканаць задачу самастойна. Украінцы паказалі, што маюць вайсковую здольнасць, маюць інавацыйнасць, маюць навуку і тэхналогіі, каб спыніць расейцаў, калі атрымаюць дастаткова фінансавання і дастаткова зброі з захаду. І таму задача НАТО сёння іншая. Гэта не значыць, што арганізацыя не ўдзельнічае. Трамп толькі што сказаў пра адпраўку вялікай колькасці новых амерыканскіх відаў зброі для НАТО. І НАТО – гэта арганізацыя, што мае цэнтр у Вісбадене, у Нямецчыне, які збірае і пастаўляе зброю для Ўкраіны, забяспечвае шляхі доступу, каб зброя хутка даходзіла да ўкраінскай арміі.
We have also helped, I say we, because Мы таксама дапамагалі, я кажу мы, бо да таго, як я пакінуў НАТО, я ўдзельнічаў у гэтым. Мы значна дапамагалі ўкраіне ў сферы кіберабароны, закупаў, бюджэтавання, і НАТО таксама дапамагае рыхтаваць украінскія войскі. Так што ўдзел вельмі значны, але новы геапалітычны кантэкст азначае, што гэта немагчыма зрабіць так, як у 1999 годзе з беспасярэднім вайсковым умяшаннем на замежнай тэрыторыі. На апошнім саміце ў Газе лідары НАТО ўзнялі планку абаронных выдаткаў да 5% ВУП. Вы ўжо згадалі пра гэта. Як вы ацэньваеце такую ініцыятыву? Ці можна сказаць, што гэта сапраўды моцны крок наперад? Як я згадаў, гэтых ворагаў можна было спыніць з вельмі нізкім узроўнем вайсковай заангажаванасці. І ў нас у 1999 годзе была нейтральнасць або нават падтрыманне з боку буйных дзяржаваў. Напрыклад, калі НАТО ўмяшалася ў Афганістан ці Лівію, яно мела падтрыманне з боку Расіі на той час, або Кітай займаў нейтральную пазіцыю ў Радзе бяспекі ААН. Сёння ўсё вельмі адрозніваецца. Сутыкненне адбываецца паміж вялікімі дзяржавамі Злучаныя Штаты, Расія і Кітай. Наступствы вайны, як мы бачым ва ўкраіне, 7 мільёнаў уцекачоў, 20% жыллёвага фонду знішчана, 25% сельскагаспадарчай вытворчасці знішчана. Як я ўжо казаў, больш як 1 мільён ваенных ахвяраў. Наступствы вайны значна маштабнейшыя. І гэта азначае, што так, каб мець абарону і стрымліванне, НАТО цяпер патрэбныя значна большыя вайсковыя сілы, лепш абсталяваныя вайсковыя сілы, не толькі сілы спецыяльных аперацыяў, як у Афганістане, а сапраўдныя бранятанкавыя дывізіі, здольныя весці традыцыйную вайну. І гэта немагчыма з тыпам бюджэтаў, якія чальцы НАТО аддавалі на абарону яшчэ 10 гадоў таму. Гэта патрабуе істотнага павелічэння высілкаў, каб пераадолець, так бы мовіць, дывідэнд міру, разбраенне, якім мы карысталіся цягам многіх гадоў пасля заканчэння халоднай вайны. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп амаль адразу пасля вяртання ў овальны кабінет у Вашынгтоне пачаў ставіць пад сумнеў саму неабходнасць існавання НАТО і нават намякаў на магчымы выхад ЗША з альянсу. Цяпер ягоная рыторыка істотна змянілася. Апёкся на Пуціне, напэўна. Yes, I think he's been on a learning curve. I mean, it's been, to my mind, a very slow learning curve. Так, я думаю, што ён прайшоў праз пэўную крывую навучання. Мае на ўвазе, гэта была, на маю думку, вельмі павольная крывая навучання, улічваючы доказ таго, што Пуцін відавочна не гатовы быў прыняць замірэнне з Украінаю, акрамя як на ўмовах Расіі, і быў не гатовы да кампрамісу. І улічваючы, што Пуцін хоча працягваць агрэсію ва ўкраіне, гэта відавочна, і ён сам гэта даў зразумець, ягоны прэс-сакратар Пяскоў таксама даў гэта зразумець апошнімі днямі. Дык я дапускаю, што Трамп мог бы змяніць сваё меркаванне на падставе гэтых доказаў значна раней. Але лепш позна, чым ніколі. Цяпер ён, здаецца, значна рэалістычней глядзіць на Расію і на шансы хуткага мірнага пагаднення ва ўкраіне. І ён быў гатовы ўвесці санкцыі. Напрыклад, учора ён увёў 25% тарыф для Індыі. He put 25% tariff on India. І адной з прычынаў, названых ім, было тое, што Індыя набывае шмат расійскага вайсковага абсталявання. Гэта праўда. Расійскія самалёты, а таксама 2 мільёны барэляў расійскай нафты штодня. Так што гэта знак таго, што ён цяпер таксама імкнецца ўвесці мацнейшыя санкцыі супраць Крамля і тых краінаў, што як Індыя або Кітай ці іншыя таксама гандлююць з Крамлём. Але гэта яшчэ пачатак. Вядома, і прэзідэнт ЗША мае звычку мяняць сваё меркаванне. Адным днём ён кажа, што ўвядзе санкцыі супраць Пуціна. Наступным днём, што хоча даць Пуціну яшчэ адзін шанец. Ён даў яму 50 дзён на тое, каб падпісаць мір. Цяпер 12 дзён на мір. Так што мы не ведаем, чым гэта ўсё скончыцца. Але, безумоўна, сам факт таго, што Злучаныя Штаты цяпер пагадзіліся пастаўляць Украіне ўзбраенне, напрыклад, сістэмы Пэтрыят, вельмі патрэбныя украінцам. Нават калі гэта на камерцыйнай аснове і Еўропа мусіць аплаціць большую частку гэтых паставак. Дык прынамсі гэта дае цяпер Украіне жыццёва неабходнае падтрыманне. І гэта добра, што пасля згаданага вамі саміту НАТО ў Гаазе, еўрапейцы пагадзіліся цяпер павялічыць выдаткі на абарону. Цяпер Трамп бачыць НАТО як значна лепшую арганізацыю бяспекі, і мы цяпер не чуем ніякіх размоваў пра выхад ЗША з НАТО. We're not hearing now any noises about a US withdrawal from NATO. Восенню Пентагон правядзе агляд войскаў. Магчыма, пэўная колькасць амерыканскіх вайскоўцаў сапраўды пакіне Еўропу, але агулам я не чакаю ніякага значнага скарачэння войскаў. І я думаю, што Злучаныя Штаты цяпер адданыя ўдзелу ў НАТО, спадзяюся, паслядоўна на астатнія гады кіравання Трампа. Давайце ўсё ж крыху наблізімся да Беларусі. Неўзабаве чакаюцца вайсковыя вучэнні «Захад-2025», якія Пуцін разам з Лукашэнкам плануюць правесці на тэрыторыі Беларусі. Нагадаю, менавіта пасля вучэнняў «Захад-2021»
пачалося поўнамаштабнае ўварванне расійскага войска ва ўкраіну. Як вы ацэньваеце патэнцыйную небяспеку новых вучэнняў? Well, I think this Zapad will be clearly promulgated on the notion of... Думаю, гэты захад будзе выразна абвешчаны як сцэнар расійскай атакі супраць НАТО. Я думаю, гэта і будзе сцэнар. І зноў жа рэалізм, і гэта добра. Ніякіх ілюзіяў больш. When I was at NATO during the last Zapad... Калі я быў у НАТО падчас папярэдняга захаду, у нас быў сапраўдны фарс, калі расійскія вайсковыя пасланнікі казалі нам, што сцэнар – гэта тэрарыстычная атака ў Беларусі і што гэта будзе вельмі абмежаванае вучэнне з удзелам толькі невялікай колькасці войскаў. А рэальнасць была ў тым, што расейцы разам з Беларусю мабілізавалі больш за 100 000 вайскоўцаў. Was that the Russians with Belarus mobilized over 100,000 soldiers. They practiced nuclear attacks against Poland. Яны адпрацоўвалі ядравыя ўдары па Польшчы. Яны разгортвалі сілы проста да самай мяжы з Фінляндыяй, хоць тады яна яшчэ не была чальцом НАТО. І вось гэтая ідэя, што захад быў распрацаваны дзеля барацьбы з дробным тэрарыстычным інцыдэнтам у Менску, была, вядома, выкрытая як хлусня, шчыра кажучы. Расейцы не былі празрыстымі. Прынамсі цяпер, як ні шкада, мы маем большую стадыю супрацьстаяння з Расіяй. Але прынамсі ўжо не будзе такога фарсу, быццам расійскае вайсковае вучэнне прызначанае для барацьбы з тэрарызмам і не маюць на мэце ўспрымаць НАТО як пагрозу. І таму НАТО, назіраючы за захадам, будзе мець лепшае ўяўленне пра расійскія тактыкі, пра тое, якая ў іх стратэгія і як распрацаваныя планы мабілізацыі. І я думаю, што гэта дасць НАТО каштоўную выведную інфармацыю для планавання сваіх уласных вучэнняў і сваіх уласных калектыўных абаронных механізмаў у цэнтральнай і ўсходняй Еўропе ў будучыні. І пад канец. У інтэрв'ю газеце «Навіны», для якой я працаваў 26 гадоў таму, я добра памятаю, як вы сказалі, дыктатары не вечныя. Лукашенко, падаецца, гэта праігнараваў і, відаць, зусім не збіраецца пакідаць прэзідэнцкага крэсла. Можа, ён вас проста не пачуў тады? Дык, можа, скажам цяпер гучней, разам, дыктатары не вечныя. Dictators are not forever. Well, yes, dictators are not forever, but it's also true. Дыктатары не вечныя, так, але праўда і тое, што ў іх ёсць звычка выжываць, утрымлівацца пры ўладзе. Частая сітуацыя для дыктатараў, што няма іншага выбару, акрамя як заставацца пры ўладзе, бо яны ўчынілі столькі злачынстваў, правялі столькі карупцыйных дзеянняў і настолькі груба парушалі правы чалавека для свайго насельніцтва, што альтэрнатывай перабыванню ва ўладзе ёсць суд у Гаазе, дзе ім прад'яўляюцца абвінавачванні ў ваенных злачынствах ці парушэннях правоў чалавека. Але ведаеце, ясна, што Лукашенко дакладна разумее, калі ён застаецца пры ўладзе ў Беларусі, дык не дзякуючы падтрыманню народу. Гэта дзякуючы фальшаванню вынікаў выбараў, дзякуючы таму, што ён вымушае сваіх апанентаў да эміграцыі, дзякуючы таму, што ён кідае ў турмы такіх людзей, як вы, Александру, вельмі добрых журналістаў, смелых людзей і трымае іх за кратамі. Так што ён не можа, як гэта часта робяць дыктатары, прыкідвацца, быццам ён там нейкім чынам волею народу. І зноў жа, як і з захадам, гэта хлусня, што была выкрытая. Exposed, but yes, it's unfortunately the case that... Але так, на жаль, гэта праўда, што дыктатары, паколькі яны кантралююць механізмы паліцэйскай дзяржавы і гатовыя выкарыстоўваць усё большы ўзровень гвалту для задушэння пазіцыі, ёсць майстрамі палітычнага выжывання. Гэта не ідзе Беларусі на карысць і не азначае, што яны маюць хоць нейкую глебу народнага падтрымання. Давайте ўсе будзем спадзявацца, што Лукашенко ўрэшце завітае ў Гаагу. Вялікі дзякуй. Thank you. Сёння з намі быў старшы дарадца НАТО ў адмысловых аператыўных місіях Джамішай, Алексей Ильич Белсат.